я з'являюся намеснікам старшыні моладзі БНФ, і ў 2016 годзе я паступіў у Беларускі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Правучыўся я там першыя паўгады, і пасля гэтага да нас прыйшлі з БРСМ і папрасілі плаціць унёскі, а я адмовіўся плаціць унёскі і прынцыпова не хацеў іх плаціць. І тады мне пачалі пагражаць адлічэннем, пачалі пагражаць тым, што не дадуць інтэрнат мне і маёй групе. Канешне, такая сітуацыя мяне не задавальняла, і таму я звярнуўся да падтрымкі СМІ, пасля чаго было некалькі расследаванняў з маім універсітэтам, і аднойчы да мяне падышоў мой выкладчык і сказаў, што мне не вучыцца ў гэтым універсітэце і што ён мяне сам адлічыць, і мне трэба ісці ў войска і перавучвацца там. Таксама быў яшчэ выпадак, калі дырэктар студэнцкага гарадка падышоў да мяне і кажа, што вось такі-то мандзік, першы курс, а ўжо такі знакаміты. Куды ж ты лезеш, хлопчык? Пасля гэтых расследаванняў на наступнай сесіі я раптоўна не здаў 3 экзамены. Канешне ж, насамрэч, я мог іх здаць, але мяне проста да іх не дапусцілі. Зараз усе дзверы беларускіх універсітэтаў для мяне зачынены, але я вельмі не жадаю з'язджаць з Беларусі, і таму гэты праект мой шанец атрымаць адукацыю, не з'язджаючы з Беларусі. Я лічу, што ў дэмакратычнай краіне такое недапушчальна. Я лічу, што кожны студэнт павінен маць права выказацца без усялякіх наступстваў, без адлічэнняў і без унясення ў чорны спіс.